Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Нарэшце да нас завітаў адвакат, цэлы адвакат, кіраўнік адвакацкага бюро Legal Status Алесь Михалевич. Добрый день, Алесь. Добрый день. Алесь, вось буквально колькі дзён таму у мяне в эфіры быў армянскі палітолог, і мы з ім размаўлялі на тэму, ну, у тым ліку рэакцыя Арменіі, уладаў, апазіцыі на чарговыя трэшовыя выказванні Лукашэнкі, і ў тым ліку абмяркоўвалі пазіцыю армянскага боку, афіцыйную пазіцыю ў дачыненні да тых беларусаў, якіх пераследуе лукашэнкаўскі рэжым і якія трапілі ў Арменію. Вот што іх чакае, а яны знаходзяцца, да прыкладу, у вышуку. І ён мне гарантаваў, прынята палітычнае рашэнне. Беларусаў, якія вось па палітычных матывах пераследуюцца, іх ні ў якім выпадку не будуць ні чапаць, ні затрымліваць і гэтак далей. Ну, так, карацей кажучы, все вельмі добра, пазітыўна. Праходзіць буквально некалькі дзён, і мы атрымліваем навіну, прычым атрымліваем ад вас, дзякуючы вашай інфармацыйнай, так бы мовіць, інфармацыі про тое, што у Арменіі затрымліваюць грамадзянку Беларусі Діяну Маісеенку. Як это адбывалася, ці ёсць у вас інфармацыя, і вот якая была першая рэакцыя, калі гэта інфармацыя да вас прыйшла? Для мяне у мяне даўно ўжо скура вельмі тоўстая, я не рэагую на нейкія такія рэчы, таму што як адвакат я ўвесь час звязаны з затрыманнямі. У мяне часам бывала, калі ў навагоднюю ноч ідзе званок, што мяне затрымалі, так. Таму я як бы да гэтага стаўлюся, скажам, як да часткі сваіх працоўных абавязкаў, а сама Діяна, ну, я ўпэўнены, яна была шакаваная, таму што людзі звычайна гэтага не чакаюць і не разлічваюць. А я як адвакат ведаю, што калі чалавек у базе, ну, яны абавязаны затрымаць, это іх абавязак, яны або павінны сысці з гэтай базы, я маю на ўвазе перастаць карыстацца базай СНД, або павінны затрымліваць тых, хто там ёсць. Іх ужо далей ад іх судовай і юрыдычнай сістэмы залежыць, ці яны будуць экстрадаваць гэтага чалавека ў Беларусь, але базава затрымаць пры праходжанні яны абавязаны. І таму в Арменіі ёсць такая ненармальная сітуацыя, калі, напрыклад, адзін хлопец, якога адмовіліся экстрадаваць, ён не мог выехаць з Арменіі, таму што яго кожны раз на мяжы затрымлівалі і не прапускалі. І ён фактычна доўгі час там знаходзіўся, маючы рашэнне аб адмове у экстрадыцыі. Таму як бы так Арменія не выдае ў Беларусь, але як бы у людзей узнікаюць вельмі сур'ёзныя праблемы і ну паглядзім, як вырашыцца пытанне з Діянай, таму што пакуль што яна мае забарону выезда з Арменіі. Калі браць гэты, давайте вось по гэтым канкрэтным кейсе пройдземся трошку, а потым уже больш можа быць шырака. Безумоўна, затрыманне, ты едзеш у нейкую краіну, я так разумею, у выпадку з Діянай яна ўвогуле не ведала, што яна знаходіцца ў нейкай базе, ў нейкім вышуку. Не ведала, мела магчымасці меркаваць, але самае галоўнае, она ехала з Грузіі. Як мы ведаем, большасць людзей, беларусаў, якія знаходзяцца ў Грузіі, яны маюць абавязак раз на год абнуляць свой уезд, то есть выязджаць і ўязджаць. Я пра гэта дастаткова шмат разоў папярэджваю і казаў, што безумоўна лепш з'ездзіць у Турцыю, чым у Арменію, ну але в гэтым выпадку была выбрана такая краіна. Ну і вось сітуацыя канкрэтна з Діянай, яна прыязджае, знаходіцца ў базе, яе затрымліваюць. Як далей развіваліся падзеі? Дарэчы, вось як вам стала вядома гэтая інфармацыя? Мне стала вядома праз сваякоў, з ёй быў хлопец, які арганізаваў, вельмі добра ўсё арганізаваў падтрымку, даў дакладную інфармацыю, дзе яна знаходзіцца, па якім артыкуле яна затрымана, што адбылося, а якой гадзіне гэта адбылося. Дзякуй за гэта, таму што мы запустили інфармацыйную хвалю. Беларуская радыё Свабода, служба радыё Свабода подключила армянскую радыё Свабоду. І сёння, конечно, армяне могуць гаварыць, што это у любым выпадку бы яе б ніхто не затрымліваў. У мяне ніякай такой перакананасці няма, упэўненасці. Я думаю, што заўсёды, калі ідзе інфармацыйная хваля, гэта дапамагае. Таму я хочу у вашай асобе, Зміцер, падзякаваць журналістам, якія, дзякуючы якім такія справы вельмі хутка вырашаюцца, таму што ў нармальных краінах, такіх як Арменія, адносна нармальных, так, таму што калі бы это адбылося ў Расіі, што б там журналісты б не пісалі, нічога б не дапамагло. Ну так, я адразу, як толькі стала вядома гэтая інфармацыя, таксама напісаў свайму ось знаёмаму гэтаму палітолагу, з якім у нас было інтэрв'ю, Рубену Меграбяну, і сказал: Рубен,
так вот только что ты мне говорил одно, а тут вот это. Он говорит, я зараз імгненна запускаю гэта по сваіх каналах, там у палітычныя гэтыя структуры. Не ведаю, спрацавала, не спрацавала, але думаю, что спрацавала. Заўсёды спрацоўвае для дзяржаўных чыноўнікаў, для чыноўнікаў нізавога ўзроўня, калі пачынаюць званіць, высвятляць, калі яны бачаць, што ўжо пра гэта там як бы як журналісты, так і, напрыклад, дзяржаўныя нейкія структуры як бы ведаюць, это заўсёды спрацоўвае, так? Як бы это важна, і добра, што нам гэта ўдалося в першыя гадзіны так хутка запусціць. Дзякую яшчэ раз, дзякую вам вялікі. Але гэта прыводзіць да думкі такой, што беларусу, які знаходіцца у замежжы, які тым ці іншым чынам, хай нават ускосна, але нейкім мае дачыненне до 20-го года, яму лепш дзесьці у памяці тэлефона, у кішэні, у памяці ў галаве, але мець тэлефон, ну умоўна кажучы, Алеся Михалевича. Так, вельмі раю гэта мець і вельмі раю вельмі хутка паведамляць, таму што тады, як я ўжо падкрэсліваў, ёсць магчымасць нават не сесці на час працэса. Агульна у двух словах ёсць два паралельных працэса. Само рашэнне экстрадаваць, не экстрадаваць, і ёсць рашэнне судзіць і утрымліваць пад вартай у працэсе, калі прымаецца рашэнне ці не. І вось як бы заўсёды на аўтамаце, калі чалавека з краінай нічога не звязвае, а это была справа Діаны, калі яе з Арменіі не звязвае нічога, у яе там няма працы, няма сяброў, няма месца жыхарства, няма як бы, ну то на аўтамаце заўсёды абіраецца мера стрымання ў выглядзе трымання пад вартай. Гэта значыць у прастанародзе турмы. Так що як сидзіць у турме, у ізалятары да моманта, пакуль суддзя не скажа: не, все ж таки мы вырашаем не экстрадаваць. Або суддзя можа і сказаць: мы вырашаем экстрадаваць. Так? Таму як бы вот такая журналісцкая рэакцыя, такая рэакцыя міжнароднай супольнасці, экспертнай супольнасці, она важная, таму што базавае гэтае рашэнне прымаецца правільна, і чалавек знаходіцца на свабодзе. Так, чалавек не сядае нават на гэтыя 40 дзён. Хтосьці можа абесцэньваць і сказаць: 40 дзён в армянскай турме гэта не так страшна. Ну, канешне, у параўнанні з беларускімі турмамі і з катаваннямі, хіба што гэта не так страшна, але як бы гэта абсалютна не тое, што б я зычыў нашым слухачам. Ну, не ведаю, ці давялося Алесю пасядзець у армянскай турме, но досвед беларускай турмы, прычым СІЗА КДБ, мае. Таму я думаю, што варта прыслухацца да меркавання экспертай у гэтай галіне. Я думаю, любы нармальны здаровы чалавек, калі ёсць магчымасць не сядзець, ён выберэ не сядзець. Як бы гэта натуральны выбар, мне здаецца, любога чалавека. Так? І калі ёсць магчымасць у Арменіі ў экстрадыцыйным ізалятары не сядзець, лепш, безумоўна, туды там не з'яўляцца. Алесь, по гэтым кейсе Діаны трошечку далей. То есть розгалас пайшоў, інфармацыя пайшла, потым ўсё ж таки ўзнікла тэма, што яна будзе прасіць у Арменіі палітычнага прытулку. Чаму ўзнікла гэтая тэма? Не, гэтай тэмай фактычна і не было, яна не просіць палітычнага прытулку. Не просіць цяпер, да. Вот. Але была ідэя, таму што, безумоўна, запыт палітычнага прытулку, ён сам па сабе зацягвае працэс экстрадыцыі. Таму што экстрадыцыя звычайна вырашаецца на працягу 40 дзён до 2 месяцаў, а справа палітычнага прытулку, статуса бежанца, вырашаецца часам звычайна да паловы года. Таму гэта часам гэта з'яўляецца такім дадатковай магчымасцю запаволіць працэс экстрадыцыі. Так? Але ў дадзеным выпадку гэта і такой неабходнасці проста не было, і я лічу, што это правільна, што ніхто прытулак не запытваў. Такім чынам, вот тое, што розгалас пайшоў, тое, што вось гэтая сістэма прававая і судовая Арменіі, как бы, ну, можа быць, уже прыняла рашэнне, там, ну, ці, скажем так, стала зразумела, што ніякай дэпартацыі не будзе, нейкіх затрыманняў не будзе. То есть гэта рашэнне і кіравалася тым, што ніякіх не прасілі прытулка. Не толькі гэтым гэта кіравалася, гэта перш за ўсё, ну, не маю права так казаць, але калі чалавек мае толькі палітычны артыкул, а падрыхтоўка дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак, все разумеюць, ну, мне здаецца, любы адэкватны чалавек разумее, што это артыкул палітычны, то калі няма нейкіх іншых, напрыклад, эканамічных артыкулаў, там стандартнага махлярства ці яшчэ чагосьці такога, вельмі лёгка суддзі адмаўляць у экстрадыцыі. А апроч таго, у некаторых краінах, гэта сітуацыя Арменіі, калі пракурор не хоча перадаваць суддзі матэрыялы,
То есть ён можа сам адмовіць, калі ён як бы наадварот падтрымлівае экстрадыцыю, ён абавязаны перадаць это в суд, як бы каб суддзя прыняў рашэнне. Але калі ён все роўна адмаўляе в экстрадыцыі, ён можа гэта зрабіць сам, не перадаючы в суд. Ну і фактычна гэта была сітуацыя Дыяны, пакуль што як бы яе матэрыялы в суд не перадаваліся на ўзроўні пракуратуры. Пракуратура рыхтуе адмову па экстрадыцыйным запыце Рэспублікі Беларусь. Джон Ді здзіўляецца, наш глядач, я так разумею, з Украіны, чаго яго перціся да той Арменіі. Ну, у дадзеным выпадку вось Алесь патлумачыў сітуацыю, што беларусы, якія знаходзяцца ў Грузіі, яны мусяць і не атрымалі там статуса там нейкага там уцекача ці іншыя там міжнародныя абароны, яны мусяць раз на год выехаць і заехаць, так мовіць, абнавіць свой, як это правильно? Сваё гадавое знаходжанне. Яны называюць это віза-ран. Я не ведаю, адкуль гэты тэрмін паходзіць, на жаль, не разбіраўся вельмі глыбока, але яны мусяць раз на год в'ехаць па-новаму для таго, каб легальна там знаходзіцца. Дарэчы, я скажу, што Арменія беларусам статус бежанца выдавала нашмат лепш, чым Грузія, і Грузія ў гэтым плане краіна, якая упарта не прызнае, што ў Беларусі ёсць сур'ёзныя палітычныя праблемы. Гэта значыць, яны проста дазваляюць там жыць усім, хто, як яны дазваляюць жыць, в прынцыпе, большасці іншых грамадзян свету, тым ліку расейцам, але як бы яны не спрыяюць і не даюць беларусам абарону, міжнародную абарону, не даюць статус бежанца, які б гарантаваў, напрыклад, адмову в экстрадыцыі, у тым ліку з Грузіі на аўтамаце, так? Таму Грузія гэта таксама далёка не самая бяспечная краіна, але краіна, безумоўна, прыгожая, з добрай кухняй, з морам там, і так далей, таму як бы шмат людзей там беларусаў жыве, я іх разумею, і ім трэба раз на год выязджаць. Як я уже сказаў, лепш выехаць у Турцыю, чым у Арменію. Але калі на тое пайшло, вось чаго пёрціся да той Арменіі, калі людзі ўсё ж таки ну, абіраюць заставацца у тым рэгіёне, ну, бо не маюць магчымасці вярнуцца ў Беларусь, там ці з нейкай нагодай не маюць, ці не хочуць паехаць у Еўропу, то мне такое адчуванне, што, глядзіш, Арменія праз пэўны час можа быць больш бяспечнай для беларусаў такога вось з таким бэкграундам, чым Грузія, калі там зараз пройдуць выбары, памяняюцца падыходы. Цалкам верагодна, плюс у Грузіі адбываецца такое паўзучае пагаршэнне сітуацыі з правамі чалавека, і цалкам верагодна, што Арменія стане лепшай краінай. І калі я камунікаваў з маімі армянскімі партнёрамі, і я казаў, што у любым выпадку, калі бацькі Дыяны гатовы даваць эту, калі ўвогуле сям'я Дыяны гатова гэту даваць інфармацыю ў прэсу, лепш даваць яе ў прэсу, ну то мяне фактычна ўсе падтрымалі, і мы гэта інфармацыя ў прэсу патрапіла, і гэта вельмі важна, таму што Арменія можа змяніць сваю пазіцыю адносна базы СНД, адносна таго, што яны ўвогуле прымаюць весь расійскі і беларускі шлак, это значыць палітычныя крымінальныя справы, якія палітычна матываваныя з Беларусі і Расіі, яны аўтаматычна распаўсюджваюцца для затрымання гэтых асобаў у Арменіі. І гэта таксама рэч, якую без журналістаў, без журналісцкай супольнасці змяніць немагчыма. Гэта трэба проста пачынаць кампанію, і это працяг таго, што калі Арменія выйдзе з базы СНД, з падтрымкі гэтай базы, я думаю, што так, Арменія будзе больш бяспечнай за Грузію. Але калі вы кажаце, што у дадзеным выпадку вы раілі б ехаць не ў Арменію, ну вот каб абнавіць сваю магчымасць перабывання ў Грузіі, а ў Турцыю. Турцыя наколькі бяспечная на сёння для беларусаў? Я думаю, што тут перш за ўсё трэба гаварыць з гледзяча таго, ці лёгка падаць чалавека ў базу. Па дадзеным артыкуле падрыхтоўка дзеянняў, якія груба парушаюць парадак, грамадскі парадак. Інтэрпол нікога в базу Інтэрпола не прыме. То есть патрапіць з такім артыкулам в Інтэрпол немагчыма. Так, Інтэрпол чалавека не прыме, а патрапіць у базу СНД на аўтамаце, так, і як бы Беларусі безумоўна лягчэй на расійскай мове падрыхтаваць дакументы в базу СНД, чым на ангельскай мове в базу Інтэрпола, так, і для таго, каб чалавека арыштавалі па лініі Інтэрпола, ён павінен патрапіць в Інтэрпол, паехаць в эту адпаведна у Турцыю, і верагоднасць знаходжання там у базе, ну, я думаю, 1000 разоў меньше, а з такім артыкулам, я думаю, в мільёны разоў меньше.
Адсюль бярэцца моя логіка вельмі простая, што лепш ехаць туды, дзе база СНД не працуе, дзе Беларусь на аўтамаце не можа, падрыхтаваўшы некалькі старонак тэкста, ўключыць чалавека ў гэту базу. Так? В Інтэрпол чалавека з такім артыкулам не прымуць. Так? А ў базе СНД з такім артыкулам людзей вельмі шмат. Добра, давайте, можа быць, каб завяршыць размову пра кейс Діаны, якія чаканні, вот што далей у яе лёсе, як там далей будуць, ну, мусяць развівацца падзеі? Чаканне, што ёй дазволяць, скажуць, што да яе няма пытанняў, прэтэнзій, яна можа пакінуць Арменію. Гэта асноўнае, каб ёй дазволілі, каб у яе не было забароны пакідаць Арменію. Для гэтага армянскія ўлады павінны правесці адпаведныя там танцы з бубнамі, зрабіць адпаведныя дзеянні, напісаць Беларусі адмову в экстрадыцыі ў сувязі з тым, што яны не экстрадуюць па палітычных артыкулах. А наколькі ёй, паколькі ўжо стала вядома, што яна знаходіцца ў базе СНД, бяспечна вяртацца ў Грузію? Абсалютна бяспечна, бо Грузія гэтай базай практычна ніколі не карысталася. Яна, як мы ведаем, ввогуле Грузія адной з першых выйшла з СНД, і яе там няма, таму як бы яны гэтай базай не карыстаюцца, і в Грузіі знаходіцца бяспечна. В Грузію, безумоўна, Беларусь можа выслаць прамы экстрадыцыйны запыт, але я чамусьці ўпэўнены, што гэтага не адбудзецца, таму што пасля таго, як гэты кейс стаў вядомым і публічным ужо в Арменіі, ну, ніхто не будзе звязвацца з тым, каб спрабаваць яе дастаць з Грузіі, тым больш, што па выніках все роўна з Грузіі будзе адмова в экстрадыцыі. Все, што можна з такім палітычным артыкулам в Грузіі зрабіць, это, ну, папсаваць нервы, патрымаць чалавека нейкі час у турме там ці ў ізалятары, але як бы атрымаць яе нават з Грузіі будзе, я ўпэўнены, што будзе немагчыма. Беларусь не атрымае яе. Я вот узгадаў нашу размову з армянскім палітолагам Рубенам Міграбянам, і калі ўсё ж таки зараз стаіць размова про тое, што Арменія замарозіла свой удзел у АДКБ, калі пойдзе размова про тое, што ну яны будуць, можа быть, дыстанавацца ад России, што трэба зрабіць, каму трэба зрабіць, каб вось гэтых сітуацый, як з Діанай, не было, каб вот эта база СНДшная не мела магчымасці дзейнічаць на тэрыторыі Арменіі. Ну вот што адпаведная міжнародная дамова, яна была Арменіяй ратыфікавана, трэба просто каб палітыкі паставілі пытанне аб выхадзе Арменіі з гэтай дамовы. Гэта адбылося ва Ўкраіне, Украіна з гэтай дамовы выйшла, яна таксама была ў базе СНД, яна таксама яе падтрымлівала. Украіна з гэтай базы выйшла, мала таго, выйшла нават не ў 22-м, а дзесьці на ўзроўні 14-15 года, калі Расія ў гэтую базу змясціла ад міністра ўнутраных справ Авакова, па ягоных памочнікаў, намеснікаў там і так далей, так, і прэм'ера хіба Яцэнюка таксама, так, і як бы Украіна спакойна гэтую разарвала гэту дамову, сказала, што мы в ёй не ўдзельнічаем, эту базу не падтрымліваем. Я думаю, Арменіі таксама трэба будзе гэта рабіць. Давайте тады, ну, па-першае, перадаем вітанні Діане, спадзяемся, што хутка гэтая ўся непрыемная сітуацыя завершыцца, прынамсі у Арменіі, ну і больш такія зручныя прывабныя ўмовы будуць для жыцця, ну, у Грузіі як мінімум. Але калі глядзець далей, была ўзгадана Інтэрпол. Вот як можна праверыць, знаходзішся ты ў базе Інтэрпола ці не знаходзішся? То есть аўтаматычна ж інфармацыя, я не ведаю, там ад з Беларусі не прыходзіць, што гатоўся, мы тут цябе ўключылі, збеглы ты наш у базу Інтэрпола. Не прыходзіць, і праверыць па вялікім рахунку з гарантыяй вельмі цяжка. Можна рабіць запыт, пісьмовы запыт у камісію кантроля файлаў Інтэрпола, якімі мы рэгулярна робім ад свайго адвакацкага бюро. Але Беларусь пачала вельмі моцна злоўжываць сваім правам прасіць аб неразгалошванні інфармацыі, і у нас ёсць 34 адмовы скажем, 34 адказа камісіі кантроля файлаў Інтэрпола аб тым, што Беларусь папрасіла затрымаць эту інфармацыю ў таямніцы і не адказваць. То бок, калі такое прарабляе, напрыклад, ці прарабляла б Нямецчына, я быў бы спакойны, таму што любы нямецкі адвакат можа звярнуцца і атрымаць інфармацыю. Мы ведаем, што сёння ні адзін беларускі адвакат не будзе бараніць таго, хто знаходзіцца за мяжой. Так? Яны баяцца з імі кантактаваць, яны баяцца падпісваць дамовы, яны баяцца ад іх імя выступаць. То есть фактычна атрымалася, што Рэспубліка Беларусь злоўжывае сваім правам засакрэчваць такую інфармацыю, і фактычна атрымалася, што даведацца
легальнымі спосабамі ці, скажем, асноўным легальным спосабам наўпрост в Інтэрполе мы вельмі часта не можам. У нас ёсць магчымасць рабіць запыты праз нацыянальныя краіны. Я, напрыклад, як чэшскі адвакат, я раблю запыт у чэшскую паліцыю, і мне яны адказваюць, ці ёсць чалавек, ці не. Але гэта ускладняецца тым, што Беларусь можа падаць в Інтэрпол не толькі чырвоны цыркуляр, які аўтаматычна трапляе ва ўсе краіны, якія ўваходзяць у Інтэрпол, а яны могуць зрабіць выбарку з некалькіх краінаў. Яны могуць адправіць толькі, напрыклад, на Кіпр, Грэцыю і, напрыклад, Турцыю. Так? Або толькі Азію, Афрыку без Европы. Так? І калі такое, не дай Бог, будзе прароблена, ну то, адпаведна, мы можам і не даведацца. Таму вот, тэарэтычна мусіць быць механізм, дзе все людзі могуць даведацца, але гэты механізм в адносінах з Беларусю не працуе, таму што Беларусь спакойна шыфруе гэтую інфармацыю, гаворыць, што ў сувязі з пытаннямі нацыянальнай бяспекі, там, з гарантамі для нацыянальнай бяспекі мы адмаўляемся раскрываць інфармацыю, ці мы падалі гэтага чалавека, ці не. І Інтэрпол Беларусі верыць, мы шмат спрабуем, працуем і шмат спрабуем рабіць, каб давер да нацыянальнага цэнтральнага бюро Інтэрпола быў меншы, ну але пакуль што Беларусі вераць, ну як джентльменам вераць на слова, а тое, што далёка не ўсе там джентльмены, ну нікога, на жаль, не хвалюе. І тут узнікае пытанне. Інтэрпол не думаў перагледзець сваю супрацу з структурамі з Мінска? Інтэрпол троху перагледзеў сваю супрацу з нацыянальным цэнтральным бюро Беларусі і нацыянальным цэнтральным бюро Расіі. Нацыянальнае цэнтральнае бюро Беларусі — это частка Міністэрства ўнутраных спраў Рэспублікі Беларусь. Вот Расія, адпаведна, таксама частка Міністэрства ўнутраных спраў Расійскай Федэрацыі. Перагледжана, зменшаны ўзровень, все падачы і красных цыркуляраў і вось гэтых дэфьюжанаў, калі выбіраецца толькі некалькі краін, яны все ідуць праз прававы дэпартамент Інтэрпола, і прававы дэпартамент Інтэрпола правярае, ці адпавядае правілам Інтэрпола падача гэтага чалавека. Але калі артыкул не палітычны, а мы мусім узгадаць, што у таго ж Белапана, напрыклад, па справе Белапану іх артыкул несплата падаткаў, так? І несплата падаткаў уже не выглядае як палітычны артыкул. Добра, з Белапан хаця б ёсць, яны здагадаюцца, што раз это журналісцкая структура, інфармацыйнае агенцтва, трэба праверыць больш сур'ёзна. Ну а што рабіць звычайнаму простаму бізнесмену, які актыўна ўдзельнічаў у пратэстах і пасля атрымаў крымінальную справу падаткавую або там звязаную з махлярствам, там, ці з ухіленнем ад усплаты падаткаў, ці нешта такое. Так? І гэты чалавек з вялікай доляй верагоднасці можа патрапіць в Інтэрпол. Хаця мы разумеем, што прычынай для яго пераследу была палітыка. Так? Былі ягоны актыўны ўдзел у падзеях 2020 года. Ну і Інтэрпол пераглядае гэта, але таго, што яны зрабілі, гэта замала. Мы патрабуем, каб былі прыняты больш сур'ёзныя меры, каб Беларусі абмежавалі права, напрыклад, зашыфроўваць і закрываць эту інфармацыю, каб Беларусь была абавязана адкрываць, за што яна падала чалавека, бо атрымліваецца, што у чалавека крымінальная справа, а ён нават не мае механізма даведацца, адкуль яго крымінальная справа і за што. Бо Беларусь ён не можа знайсці адваката, бо адвакат не адзін, як я ўжо сказаў, не адзін адвакат з ім не пагадзіцца працаваць. А пра Інтэрпол гаворыць, а Беларусь нас папрасіла не раскрываць гэтую інфармацыю. Але вот калі ўзгадалі бізнесменаў, там прадпрымальнікаў, не прадпрымальнік, вот канкрэтны кейс Андрэя Гнёта, якое, наколькі я разумею, яго падалі у вышук, як там, несплату падаткаў ці нешта, ну, нешта такое фінансавае. Вот як быць тут такому чалавеку, за якім вот відавочна там для нас, што гэта палітычныя нейкі там чыннікі сталі для Сербіі гэта не відавочна, бо фармальна яго не просяць па палітычным. Да, і вот як тут вот. Ну і пачынаюцца праблемы, і мы бачым, як цяжка, напрыклад, той жа Сербіі. Сербія гэта адвечны саюзнік Расіі, і трэба разумець, што уж куды не трэба ездзіць, дык гэта не трэба ездзіць у Сербію. То есть ужо Арменія ў параўнанні з Сербіяй гэта такая бяспечная краіна, так? Але так мы бачым, з якімі праблемамі мы там сустрэўся гаспадар Гнёт, і як ён не можа да гэтага часу цалкам вырашыць гэта пытанне, хаця падключана цяжкая артылерыя, і офіс Святланы Ціханаўскай вельмі шмат рабіў, вельмі шмат зроблена для таго, каб проста Сербія была паінфармаваная, каб прадстаўніцтвы ў Сербіі былі паінфармаваныя. Гэта вельмі важная сур'ёзная праца. Я ўпэўнены, што яна скончыцца ў выніку перамогай, але калі гэта перамога будзе, цалкам эта перамога наступіць, я дакладна не ведаю і прагназаваць не вазьмуся.
Цікавую я тут днямі пачытаў, ну, полужарт, выступаў адзін тут наш вядомы беларускі стендапер, і ён кажа, што мне адвакат Камісаренка тут чоў тут хаваць, і ён сказаў, мне адвакат параіў увогуле как бы на апережэнне спрацаваць і звярнуцца ў Інтэрпол і напісаць заяву тады, што калі вот да вас звернуцца і захочуць мяне ўнесці ў спіс, то майце на ўвазе, гэта будзе палітычна матываваны так чыннік. Ну, мы такое фактычна і робім. То есть вот так это не жарт, это не жарт, это так робіцца. Это мы робім прэвентыўныя запыты в Інтэрпол па тых людзях, якія найбольш з'яўляюцца, скажем так, групай рызыкі і у якіх ёсць вельмі вялікія шансы. Ну а у Славы Камісаренка ёсць вядомая і не адна крымінальная справа. Можа быць, гэта той адвакат яму, які параіў это зрабіць, это быў Алесь Михалевич. Я не маю права разгалошваць, у нас ёсць канфідэнцыйнасць, мне ніхто не даваў права казаць, як бы толькі в выпадку, калі сам падабаронны дае згоду, я маю права пра яго казаць. Ну, у дадзеным выпадку я хацеў скарыстацца такой нагодай, каб прарэкламаваць Алеся Михалевича і яго адвакацкае бюро Legal Status. Ну, але, ну, не, так не. Не, але як бы пытанне прыватнасці і згоды кліента на разгалошванне для нас, як для адвакацкага бюро, заўсёды з'яўляюцца вышэйшым прыярытэтам. Калі чалавек не жадае, каб мы пра гэта гаварылі, мы пра гэта не гаворым. Добра, але як працуе вось гэта сістэма, то есть такое прэвентыўнае інфармаванне? Яна працуе так, што мы пішам, калі у нас ёсць пацверджанне аб наяўнасці крымінальнай справы, трэба мець хаця б нейкае пацверджанне, гэта значыць ведаць артыкул, пажадана ведаць статус. Гэты статус не абавязкова павінен быць абвінавачваемым, хаця б гэта або падазраванага ўжо дастаткова, так. І мы тады пішам в Інтэрпол, в камісію контроля файлаў, інфармуем, што калі ўзнікне крымінальная справа, то мы інфармуем аб тым, што это крымінальная справа палітычная матываваная, або калі у выпадку там наших кліентаў з іншых краінах эта справа там з'яўляецца не абавязкова, кожная справа не абавязкова мусіць быць палітычнай для таго, каб яна была несправядлівай, так. І мы кажам, што стандарты Інтэрпола будуць парушаныя, і мы гарантуем як адвакаты, што мы будзем пісаць абскарджанне, і адпаведна, калі Беларусь, напрыклад, падасць Славу Камісаренка в Інтэрпол, і ён дойдзе да нейкага ўзроўня, яны заблакуюць ягонае знаходжанне в базе, паінфармуюць нас як адвакатаў, напрыклад, ці ягоных адвакатаў, так, і па выніках будзе месяц на тое, каб напісаць скаргу. То бок фінальны плюс такі, што чалавек в базе Інтэрпола не з'явіцца. То бок ён не тое, што спачатку з'явіцца, а пасля яго трэба будзе адтуль выдаліць. Ён просто там не з'явіцца, і яго будзе магчымасць выдаліць да таго, як ён там з'явіўся. Так, і мы гэтым займаемся, это адна з асноўных нашых, ну, вельмі частых нашых паслугаў, якую мы практыкуем. Алесь, я ведаю, колькі у Еўропе, не будзем браць нават Амерыку, а ў Еўропе зарабляюць адвакаты і юрысты. Вот мець такога адваката, як Алесь Михалевич і яго бюро, для беларуса гэта колькі? Залежыць ад таго, для якога беларуса. Калі у вас палітычны артыкул, ёсць вялікая верагоднасць, што мы это зробім про боно, гэта значыць бесплатна. Не бесплатна для нас, бо нашы супрацоўнікі будуць працаваць і атрымліваць заробак, так, але як бы бесплатна для гэтага чалавека. А калі гэта бізнесмен, прадпрымальнік, ну я думаю, што гэта, калі праца з Інтэрполам, гэта тысячы, часам десяткі тысяч даляраў ці еўра. Мы працуем в еўра, мы знаходзімся в Европе, в Евросоюзе. Калі гэта справы з іншых краінаў, там расійскія, іранскія, не ведаю, кітайскія, гэта могуць быць, часам гэта могуць быць десяткі, ці бывала, што агульна людзі плацілі, хіба што і больш 100 тысяч, але гэта вельмі, вельмі дастаткова рэдкая з'ява. Ладно, не будем паглыбляцца ўжо ў гэтае. Але трэба разумець, што гэта не ёсць толькі ганарар адвакатаў, так? Любая справа, калі гэта справа нават з Расіі ці з Кітая, гэта пераклады сотняў старонак тэкста, так? Гэта натарыяльна завераныя пераклады сотняў старонак тэкста. Гэта ўдзел перакладчыкаў, адвакатаў у судзе. Гэта ну, то бок, гэта
не ведаю, гэта все роўна што сказаць на не ведаю на нейкім заводзе, што калі у вас абарот там не знаю столькі там мільёнаў, то значыць это все грошы ваши. Не, гэта не так, што гэта все грошы. Не, я калі там казаў просто колькі каштуе гэта кліенту, так это будуць каштаваць звычайна гэта дзесяткі тысяч, але часам гэта могуць быць і больш. Часам і больш, але як заўважыў гаспадар Алесь, для беларусаў з палітычным відавочна палітычнымі справамі гэта можа быць і пробону, то есть бесплатно, то есть даром, как говорил Винни-Пух. Даром нічога не бывае, але як бы калі чалавек гатовы на рабіць все, як мы прапануем, гэта значыць у тым ліку з публічнасцю, а я лічу, што у палітычных справах публічнасць ніколі не шкодзіць, яна заўсёды дапамагае. Ну то нам вельмі прыемна, бо мы толькі што размаўлялі пра Арменію, калі Арменія выйдзе з базы СНД, перастане базу СНД падтрымліваць, гэта будзе не толькі дапамога беларусам, але гэта будзе яшчэ і перш за ўсё як бы для нас вельмі прыемная навіна, што нам удалося справядлівасць у гэтым свеце кудысьці наблізіць. Ну да, тут такая інфармаванасць, яна працуе ў розных накірунках. Па-першае, гэта вот як лічыць гаспадар адвакат, робіць больш хутчэй вырашэнне справы, хутчэйшым вырашэнне справы. З другого боку, яна працуе увогуле на, можа быць, паляпшэнне ўсёй сітуацыі, ўсёй атмасферы. З трэцяга боку, калі публічнасць ідзе, то зразумела, ты кажаш пра тое, хто табе, мне дапамагае. Ну і такая вось как бы у пэўным сэнсе і рэклама нейкае агенцтва, што таксама я лічу, што вельмі правільна і добра. Любая праца павінна быць узнагароджаная хаця бы падзякай і такой вось рэкламай. Алесь, калі мы ўжо закранули тэму вот конкретно Славенії, у якую лепей не ехаць ні пры якіх абставінах чалавеку, у якога ёсць пэўная пагроза, што ён знаходіцца ў нейкіх спісах. Сербіі, Ой, Сербіі, да. Мы про Сербію казалі. Іншыя краіны, вот калі ўсё ж таки браць звычайны рэгіёны, куды ездзяць беларусы, ну як па Еўропе, можа быць тая ж самая Турцыя, Егіпет там на адпачынак можа быць, а ў тым у ліку можа быць і краіны Амерыкі, як паўночнай, так і паўднёвай. Вот што вы параеце, куды ехаць, куды не ехаць, куды можа быць з пэўнымі абмежаваннямі ці з пэўнымі перасцярогамі, вот як? З Еўропы куды нельга ехаць ні ў якім выпадку, гэта Сербія і Азербайджан. Хіба што Арменія, ну але Арменія мы бачылі, што горшае, што там чалавека можа чакаць, гэта пасядзець нейкі час у ізалятары, так? З іншых краінаў перш за ўсё проста пазбягайся ўсіх адвечных саюзнікаў Расіі і адвечных саюзнікаў Рэспублікі Беларусь. Это значыць, калі вы беларус, ну безумоўна нельга ехаць в Расійскую Федэрацыю, нельга ехаць в Казахстан, нельга ехаць ва ўсю сярэднюю Азію. Всю без выключэння. Это значыць і як бы нельга ехаць у прынцыпе, так? Гэта тое, дзе вас дастаць вельмі-вельмі лёгка. Все іншыя краіны гэта ўжо на аматара, калі вы любіце Кітай. Я б в Кітай таксама, напрыклад, бы не ехаў, так? Можаце ўявіць, які ўзровень турма ў Таіландзе і ці там іншых краінах азіацкіх, там В'етнаме і так далей, так? Як бы з вялікай доляй верагоднасці экстрадыцыі з таго ж Таіланда, напрыклад, у Беларусь не будзе, так? Але калі вы там пабудзеце паўгады у мясцовым ізалятары, які не з'яўляецца такім ізалятарам, як у Германіі ці ў Норвегіі, дзе дэ-факта у вас там трохзоркавы гатэль, так? Ну то як бы просто выбірайце з гэтага гледзяшча. Лацінская Амерыка практычна ўся абсалютная большасць. Натуральна, калі вы будзеце в базе Інтэрпола, вас там затрымаюць з тым жа самым абсолютно з тым жа самым вынікам. Гэта значыць, доўга-доўга вы будете в гэтай краіне, в гэтым ізалятары знаходзіцца, па выніках з вялікай доляй верагоднасці нікуды вы в Беларусь не поедете. Але таксама падумайце, ці спадабаецца вам в Калумбіі ці у Мексіцы у ізалятары пазнаходзіцца паўгады. Хаця думаю, што гішпанскую мову вывучыце на дастаткова добрым узроўні. Я па меншай меры такіх выпадкаў ведаю дастаткова шмат, калі людзі з мясцовага ізалятара выходзілі з мовай
на ўзроўні блізкага да роднай, так? І у мяне ёсць шмат кліентаў, якія зараз робяць бізнес не ў тых краінах, дзе яны ў выніку аселі і засталіся жыць, і дзе яны атрымалі адмову в экстрадыцыі, а яны робяць бізнес у тых краінах, дзе яны паседзелі в ізалятары хто год, хто паўтары, хто некалькі, так? Як бы яны прагучала як рэклама, ў прынцыпе, дзесьці. Ну, калі як бы ўсё роўна гэта здарылася, трэба ў гэтым шукаць плюсы. У мяне ёсць, напрыклад, адзін мой знаёмы, які адседзеў у ізалятары і калі ён адтуль выйшаў, пайшоў выкладаць, ён сам быў кандыдатам сельскагаспадарчых навук, і ён пайшоў выкладаць у мясцовую акадэмію, бо мясцовую мову за год ён вывучыў ідэальна. Калі ён сядаў, ён на ёй не ведаў пару словаў, так? Таму проста як бы агульна трэба выбіраць для падарожжаў тыя краіны, дзе адносна высокія прававыя стандарты. Это значыць шенгенская зона. В шенгенскай зоне можна беларусам паўсюль. Максімум, чым вы рызыкуеце, это тое, што вас затрымаюць вот так вот на суткі, да суда там на суткі, на некалькі сутак. А все далёкія экзатычныя краіны, калі вы ў вялікай групе рызыкі, калі вы вядомы і значны там незалежны журналіст, ці у вас вы дакладна ведаеце, што па вас узбуджана крымінальная справа ў Беларусі, я б на вашым месцы бы асцерагаў і ездзіў бы па тых краінах, якія сапраўды бяспечныя. Алесь, але цікавы момант. Адзін просто вот буквально перад размовай з вами у нас тут у студыі былі прадстаўнікі Цэнтра беларускай салідарнасці, юрыдычны аддзел, тыя людзі, якія займаюцца дапамогай беларусам у атрыманні міжнароднай абароны. Статус там вот уходца, уцекача, вот с женевским пашпартом беларусу вот нешта мяняе вот гэты арэол тых краінаў, куды можна, не можна ехаць? Конечно, мяняе, таму што перш за ўсё вам паўсюль патрэбна віза, акрамя шенгенскай зоны. І, напрыклад, той жа В'етнам, калі вам удасца атрымаць візу у трэвел-дакумент бежанца у В'етнам, патэлефануйце мне, калі ласка, і распавядзіце, як вам это ўдалося зрабіць, так? Большасць краінаў, не большасць, але значная частка краінаў проста вам не будуць ставіць візы. Як бы у іншыя краіны вам будуць патрэбныя візы, пры тым, што на беларускі пашпарт вам віза не патрэбна. В Турцыю беларусу віза не патрэбна, на пашпарт, на трэвел-дакумент бежанца візу яго трэба праставляць. Так, туркі спакойна в яе праставяць, але ўсё роўна трэба рабіць нейкія дадатковыя танцы з бубнамі для таго, каб гэта зрабіць. Так? Іншыя краіны, напрыклад, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, проста гэты дакумент не прызнаюць, яны вас па ім не пусцяць да сябе ў прынцыпе. Так? Вы па гэтым дакуменце туды не заедзеце, так? Таму гэта сітуацыя істотна змяняе, але пры гэтым сітуацыя вельмі паляпшаецца, таму што па трэвел-дакументу бежанца, калі вас затрымліваюць, ну, я сабе не ўяўляю краіны хіба апроч Расійскай Федэрацыі, нават калі вы па трэвел-дакументу бежанца паедзеце в Казахстан, з вялікай доляй верагоднасці Казахстан вас не экстрадуе в Беларусь. Калі вы паедзеце туды за звычайным беларускім пашпартам, з вялікай доляй верагоднасці яны вас у Беларусь экстрадуюць. Так? Таму як бы думайце пра бяспеку, гэта, ну, я лічу, што бяспека гэта важна, хаця я разумею, што маладым людзям, але не толькі маладым, я ўжо не зусім малады, але мне вельмі падабаецца ездзіць па свеце, і я таксама асабіста, напрыклад, часта рызыкую і еду в тыя краіны, дзе праблемы могуць сустрэць. Але я ніколі не еду ў тыя краіны, з якіх патэнцыйна мяне в Беларусь могуць экстрадаваць. Вось вам парада ад чалавека, які сапраўды шмат пабачыў, шмат прайшоў і шмат гісторый ведае. Алесь, можа быць, на завяршэнні такой агулам, калі вот глядзець на сітуацыю стаўленне да беларусаў у свеце, у рэгіёне, і як это змяняецца? У вас спраў пабольшае, паменшае беларускія кейсы? Для нас беларусы ніколі не былі асноўнай часткай дарагіх тых кейсаў, на якіх мы зарабляем грошы, за чый кошт мы утрымліваем супрацоўнікаў. Таму мне вельмі цяжка параўноўваць. Я думаю, што, безумоўна, пасля 2020 года колькасць справаў павялічылася. Калі раней я быў ці не адзіным там палітычным беларусам, які быў у Інтэрполе, ну то цяпер іх як бы імя ім
сотні людей, так, як бы. Таму, конечно, колькасць справаў павялічваецца. Маё назіранне, што беларускія дзяржаўныя органы пачынаюць горш працаваць, чым больш у іх справаў, тым ніжэй якасць і тым горш яны ўвогуле клепаюць свае справы. Але як мы з чаго мы пачалі, што для базы СНД гэта не мае значэння. Добра ты склепаў справу, дрэнна, як бы ты яе туды падаў, фармальна внёс. Таму так колькасць беларускіх справаў павялічваецца, але і на шчасце выйграваць гэтыя справы па тым жа самым еўрапейскім саюзе стала нашмат лягчэй. Вось было пытанне, ці можна беларусам ехаць у Манголію, а раптам тыя беларусы, якія нейкім дзіўным чынам, можа быць, туды з'ехалі пасля 2020 года, можа ім цяпер варта з'язджаць адтуль, ну маецца на ўвазе, відаць, можа быць нейкая пэўная змена у Манголіі палітычнай сітуацыі пасля таго, як яны там прынялі Пуціна ў сябе. Не думаю, што в Манголії, я не з'яўляюся экспертам па Манголії, трэба прызнаць, так, я не ёсць экспертам па Манголії, але тое, што яны дакладна не ўваходзяць у базу садружнасці незалежных дзяржаваў, і туды Расія напрамую не можа наўпрост падаць, гэта дакладна. Дарэчы, цікавае пытанне, гэта ствараецца база краінаў ШОС, і што з ёй будзе, як яна будзе працаваць і так далей. Я думаю, гэта справа дастаткова далёкага заўтра, але само па сабе гэта цікава, бо Беларусь таксама будзе мець туды доступ, так? І тады адпаведна накрыецца як Кітай, так і ягоная добрая частка ў выглядзе Ганконга і так далей, так? Думаю, што тады ж накрыецца, тады адпаведна і закрыецца адпаведна і Манголія, так? Пакуль што я не бачу, якія з Манголіяй могуць быць праблемы. Калі раптам будзе створана сумесная база вот этих для краінаў ШОС, это будзе кшталту базы СНД і будзе працаваць тая ж самая схема. Самая схема, дзе Беларусі трэба будзе адным клікам і туды падаць. Я ўпэўнены, што калі ў краіне няма высокіх стандартаў правоў чалавека, ніхто пра правы чалавека размаўляць не будзе. Бо з аднаго боку будзе барацьба са злачыннасцю, а мы мусім памятаць, што Лукашенко пра нас гаворыць як пра тэрарыстаў, экстрэмістаў і так далей. То есть ён не прызнае, што мы палітычныя, ён прызнае, што мы злачынцы, і ён як бы паўсюль гаворыць пра экстрэмістаў, тэрарыстаў праз дэ-факта праз дэфіс, так? Ну то так, калі гэта база будзе створана, для нас гэта будзе, ну, безумоўна, вялікі мінус. Просто не будуць дадатковыя краіны, куды нельга будзе ездзіць. Так. Алесь, на завершэнне, з Арменіі, з базы СНД ўсё зразумела, як тут дзейнічаць, лепей не ехаць, бо ніякага ўплыва мы на дадзены момант ні на гэтую базу, ні на што іншае не маем. Але калі казаць ўсё ж таки пра Інтэрпол, абмеркавалі магчымасць даведацца загадзя, ёсць ты там ці не, магчымасць неаднозначная, скажем так, не гарантаваная, да, неаднозначная. Другая магчымасць — это прэвентыўна, как бы паведаміць, што цябе могуць туды ўнесці і лепей гэтага не рабіць. А трэцяе, ну нейкім чынам ты даведаўся, што ты в этой базе, можна дамагчыся, каб цябе адтуль прыбралі. Безумоўна, асабліва калі гэта палітычна матываваны пераслед, вельмі лёгка. Па беларусах у нас вельмі добрая практыка, ну скажу, практычна амаль все беларусы, каго мы абскарджаем, абсалютная большасць іх выключаюць з Інтэрпола, так? Таму гэта можна, просто звяртайцеся, абмяркуем і вырашым, што з гэтым можна зрабіць. Адпаведна, вось на такой ноце я перайду да кароткай рэкламы. Калі ласка, у каго ёсць, можа быць, падазрэнні альбо канкрэтныя звесткі, што вы ёсць у базе, там, скажем, в Інтэрполе, ці яшчэ якія-небудзь вам неабходныя парады і кансультацыі, звяртайцеся. Адвакацкае бюро Алеся Михалевича, Legal Status. Тут была у нас на самым пачатку нашага чата спасылка на ось Legal Status, на іх сацыяльныя сеткі. Заходзьце, пішыце, звяртайцеся. Алесь, як чалавек, які прайшоў шмат і ведаеш, чаго гэта каштуе, заўсёды адгукаецца і дапамагае. Дзякуй вялікі, звяртайцеся. Дзякуй вялікі, жыве Беларусь.